Чаму важны загад Лукашэнкі скончыўся правалам, якое страшнае прароцтва робіць Мікола Статкевіч, а таксама што вядома пра скандал, які здарыўся ў Еўраопце, перастаноўкі чыноўнікаў ды новы план Вадзіма Пракоп'ева і Сяргея Ціханаўскага. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Маштабныя планы беларускіх уладаў скончыліся пшыкам. Пару месяцаў таму Лукашенко на чарговай нарадзе кляйміў чыноўнікаў за тое, што яны цягнуць з беларускай вакцынай ад каранавіруса. І цяпер стала вядома, што на самай справе адбываецца з гэтым прэпаратам. Вырабіць яго мусіла прадпрыемства з назвай Белвід Уніфарм. І там на пытанні журналістаў партала Блізкабай адказалі так. Вакцыну нібыта і распрацавалі, і нават зарэгістравалі ў Міністэрстве аховы здароўя. Але ж яна, аказваецца, ужо нікому не патрэбная. Цытата. У сувязі з тым, што эпідэміялагічная сітуацыя ў краіне змянілася, патрэба ў прэпараце страціла актуальнасць. Вытворчасць вакцыны супраць каранавіруса COVID-19 часова прыпыненая. Канец цытаты. Журналістаў таксама запэўнілі, што пры патрэбе вакцыну тут жа запусцяць у вытворчасць. Ну а пакуль што ў гэтым нібыта няма сэнсу. Сёння ў беларускіх паліклініках праводзяць вакцынацыю ад кароны, але не айчынным прэпаратам, а расійскім. Ёсць у гэтай гісторыі і яшчэ адзін цікавы момант. Зусім нядаўна, 6 лютага, у Віцебску судзілі Сяргея Бальшакова, былога дырэктара таго самага прадпрыемства Белвід Уніфарм, дзе працавалі над той самай вакцынай. Начальніка абвінавацілі ў карупцыі і далі яму 4 гады пазбаўлення волі за тэрміноўкай на 3 гады. То бок Бальшакоў застаецца на волі, і калі за гэты час не будзе парушаць закон, то ў калонію увогуле не патрапіць. Мікола Статкевіч зрабіў страшнае прароцтва. Палітык, хоць усё яшчэ і аднаўляецца пасля інсульту, але ўжо завёў уласны тэлеграм-канал і апублікаваў у ім першы вялікі артыкул. Калі коратка, то Статкевіч папярэджвае пра верагоднасць новай вялікай вайны, ужо з удзелам Беларусі. Палітык мяркуе, што наступны удар можа быць нанесены расіянамі па краінах Балтыі, і адбудзецца гэта якраз з беларускай зямлі. Статкевіч, як былы вайсковец, нават не выключае, што Крэмль пойдзе на прэвентыўны ядзерны удар, напрыклад, у Сувалкаўскі калідор, каб зрабіць немагчымым адпраўку праз яго падмацаванне ў Балтыю. Цытата. Чыгунка там будзе знішчаная, асфальт на шашы згарыць, і ўсё гэта будзе завалена палаючымі радыёактыўнымі дрэвамі. Канец цытаты. Пра гатоўнасць да такога удару, на думку Статкевіча, сведчыць размяшчэнне ў Беларусі таго самага арэшніка, бо ён вельмі хутка можа быць перароблены назад у балістычную ракету з ядзернай байгалоўкай. І калі расійскія ракеты паляцяць на Еўропу, то паляцяць яны не з Калінінграда, а з-пад Крычава. У выпадку, калі гэты страшны прагноз спраўдзіцца, то Еўропа будзе вымушаная адказаць. І ў такім выпадку біць будуць не па Крамлю, а па Беларусі. Напрыклад, па Асіповічах і тым жа Крычаве, а таксама, магчыма, па тылах і камунікацыях расійскіх груп уварвання ў Балтыю, якія будуць знаходзіцца таксама на тэрыторыі нашай краіны. Статкевіч мяркуе, што такое развіццё падзей і ёсць план Расіі. На яго думку, Крэмль хоча выкарыстаць Беларусь як прынаду для ўдараў НАТО, каб засцерагчы ад іх Расію. Скандал адбыўся ў адной з мінскіх крамаў гандлёвай сеткі Еўраопт. Касірка не дазволіла стомленаму 96-гадоваму мужчыну пасядзець на крэсле за суседняй касай. Там ніхто не працаваў, прадавачкі не было і крэсла проста стаяла пустым. Як напісала ў сацыяльных сетках іншая пакупніца, якая бачыла тую сітуацыю, калі дзядуля прысеў, то да яго падышла касірка і проста на яго накрычала, сагнаўшы яго з таго крэсла. У выніку пачаўся маштабны розгалас, і большасць адназначна падтрымала дзядулю. Але ж некаторыя адзначаюць, што прадавачка можа і паводзіла сябе надта рэзка, але ж рабіла ўсё па інструкцыі. Бо, умоўна кажучы, у банку ж нельга зайсці і сесці на месца касіра. Дык чаму тады можна ў краме? Усё гэта дайшло да кіраўніцтва Еўраопта, і кампанія апублікавала наступнае паведамленне. Цытата. Кіраўніцтва кампаніі правяло ўнутраную праверку, па выніках якой з адміністрацыяй гандлёвага аб'екта і касірам адбылася дысцыплінарная гутарка. Дырэктар і касірка прыносяць шчырыя прабачэнні. Мы таксама прыкладзем усе намаганні, каб падобныя сітуацыі не паўтараліся. Канец цытаты. Адметна, што ў Еўраопце паабяцалі, што цяпер у крамах будуць спецыяльныя крэслы для такіх выпадкаў, а таксама падзякавалі ўсім за неабыякавасць.
Беларуская міліцыя зноў страляе. Цяпер у Бярозаўскім раёне. Паводле афіцыйнага паведамлення сілавікоў, нарад міліцыі выехаў на выклік у адну з мясцовых вёсак. Там п'яны мужчына з ножом у руцэ кінуўся на супрацоўнікаў, і яны былі вымушаныя спыніць яго з ужываннем зброі. Далей усё было як звычайна. Параненаму аказалі першую дапамогу і перадалі медыкам, а пасля бальніцы мужчыну чакае крымінальная справа за напад на сілавікоў і да 7 гадоў калоніі. Беларускім журналістам вынеслі страшны прысуд. Двух былых кіраўнікоў баранавіцкага выдання «Інтэкспрэс» асудзілі да вялізных тэрмінаў за здраду дзяржаве. Уладзіміру Янукевічу суд прызначыў 14 гадоў пазбаўлення волі, а таксама штраф у памеры 135 тысяч рублёў на карысць дзяржавы. Андрэю Пакаленку далі 12 гадоў і 45 тысяч рублёў штрафу. А таксама ёсць інфармацыя пра вялізнае агульнае спагнанне ў памеры каля 200 тысяч беларускіх рублёў. Нягледзячы на такія суровыя прысуды, сутнасць абвінавачання невядомая. Ані прапаганда, ані сілавікі не агучваюць, у чым менавіта, на іх думку, вінаватыя журналісты. Адбыліся паказальныя перастаноўкі беларускіх чыноўнікаў. Міністра замежных спраў Максіма Рыжанкова знялі з пасады кіраўніка Федэрацыі баскетбола, якую той узначальваў паралельна з дыпламатычнай працай. Замест яго цяпер пасаду зойме былы гандбаліст Сергей Рутэнка, які цяпер кіруе тэнісам. Тут адметна, што, напрыклад, гандболам цяпер кіруе лукашэнкаўскі прыяцель Уладзімір Канаплю, былы міліцыянер, ды і ўвогуле педагог па адукацыі. Дарэчы, каманду прыбраць Рыжанкова са спорту Лукашенко даў асабіста. Маўляў, у міністра і так шмат працы, а ў баскетболе назіраюцца праблемы. Гродзенскі губернатар і міліцэйскі генерал Юрый Караеў выступіў заявамі на адрас беларусаў, якім не ўсё падабаецца. На пасяджэнні аблвыканкама па падвядзенні вынікаў развіцця вобласці чыноўнік паведаміў наступнае, цытата: «Наспела пытанне, чаму хтосьці лічыцца непрацуючым і карыстаецца сацыяльнымі выгодамі, пры гэтым ад яго чуецца ныццё. Дайце мне вялікі заробак, інакш я паеду ў Польшчу, у Літву ці ў Расію. Ну паехаў ты, у нас у эканоміцы ніяк не ўдзельнічаеш. Знайшоў сабе месца зарабіць, дык будзь ласкавы суфінансаваць сваю сацыяльную базу. Як кажа кіраўнік дзяржавы, мы павінны жыць так, як працуем». Канец цытаты. Хто пра што, а Вадзім Пракоп'еў працягвае рэкламаваць свайго новага пратэжэ Сергея Ціханаўскага. Цяпер Вадзім выступіў на Еўрарадыё, дзе расказаў пра іх Сергеем каманду, дасягненні і планы. Але наколькі пераканаўча ўсё гэта гучыць, вырашайце самі. Паводле Пракоп'ева, цытата, Сергей Ціханаўскі падмануў чаканні Лукашэнкі, бо не стаў сядзець пры жонцы, а пачаў спробы стаць самастойнай палітычнай фігурай. Цяпер жа Ціханаўскі займаецца публічнымі выступамі і завязаннем патрэбных контактов. Сергей по-прежнему знакомится с нужными людьми и конкретно сейчас готовится к выступлению в Колумбийском университете. Он получил еще несколько приглашений, о которых он сам расскажет в свое время. Это интересные приглашения, и там можно защищать его политическую доктрину и продвигать интересы Беларуси. Разам з тым Пракоп'еў заклікае не чакаць хуткіх вынікаў ад місіі Ціханаўскага ў Злучаных Штатах. Зноў цытата. «Гэта будзе доўгая метадычная праца, прычым на мінімальных рэсурсах. У нас няма ніякага офіса, з каманды ёсць толькі я і Сергей». Канец цытаты. Пракоп'еў адзначыў, што дзейнасць Ціханаўскага цяпер абясцэньваюць адразу з двух бакоў – і лукашэнкаўцы, і іх апаненты. Попытки обесценить и испортить Сергею репутацию провалились. Но они будут еще. Атаковать будут и его репутацию, обязательно мою репутацию. У этого есть интересанты, да и общество наше травмированное, оттого и беспощадное. Но Сергей справится. Выглядае, што мэтай на будучыню Пракоп'еў і Ціханаўскі бачаць стварэнне нейкай сваёй арганізацыі ў Амерыцы. Пракоп'еў запэўнівае, што пры наяўнасці рэсурсу можна было б стварыць паўнавартаснае функцыянальнае пасольства і працаваць адразу па некалькіх кірунках. Асабістая дыпламатыя, супрацоўніцтва з экспертнай супольнасцю, праца з прэсай ды акадэмічнымі коламі. Я считаю, что всю эту работу можно делать на небольших ресурсах. Наверняка нужны еще люди, но пока не нужны. Пока Сергей сам готовится, наверстывает упущенное, повторяю, и учит язык. Но в какой-то момент, наверное, институционализация Сергея неизбежно должна произойти. Поэтому появится, я думаю, что появится организация.
Але само сабою тут узнікае лагічнае пытанне: а што будзе далей? Сам Пракоп'еў у місіі Ціханаўскага ў Штатах вылучае дзве мэты. Тут і далей будуць цытаты Вадзіма. Першая мэта – гэта спрыяць працягу вызвалення людзей. Маўляў, Пракоп'еў і Ціханаўскі маюць ідэі і доступ да асобаў, якія займаюцца гэтым пытаннем з амерыканскага боку. Другая мэта стратэгічная – спрыяць вызваленню Беларусі, для чаго патрэбны выразны рэалістычны план. І такі план, як запэўнівае Пракоп'еў, у Ціханаўскага ёсць. Яго неабходна абмяркоўваць з правільнымі людзьмі. Аднак, зноў падкрэслівае Вадзім Пракоп'еў, хуткіх вынікаў ад гэтага ўсяго чакаць не варта. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.